такія люди нараджаюцца раз на доўгі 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 час душа акейства таходзіць па сценах каротска замка і шукае сваіх забойцаў Люксембург павяцаў яму карону яго ўжо павінны былі забіць і тады ўжо польшчы можа траіць у залежнасць далей как княцтва літоўска паразы таутонска ордэнена ў гурнвальскай бітве змог з усіх сітуацый выйсці на пераможцам. Яна сваім жыццём на ахвяравала дзель вітаўта. У закладніках пакінуў сваіх дзяцей. Уся еўропа ўбачыла, што хто такі гэты вітаў. Гісторыя магла таллкам бы павярнуцца іначай Масквы можа такой бы моцнай зараз не было рассі, каб вітта тады паставіў. Княжанне вітаўта. Пасля заключэння крэўскай уніі у вКл разгарнулася барацьба за захаванне незалежнасці У выніку да лады ў краіне прыйшоў гарадзенскі і берасцейсці князь вітаўт Яму далося пераўтварыць вялікае княства літоўскае ў адну з наймацнейшых дзяржаў Еўропы Аднак са смерцю вітаўта пачалося аслабленне вКл Што ж перашкодзіла гэтай дзяржаве захаваць тую магутнасць якую здабыў для яе вітаў давайте разбірацца Намагаганні вітаўта па аднаўленні самастойнасці ВКл Пачатак кіравання вітаўта быў няпросты. Паводле востраўскага пагаднення ён лічыўся вассалм Яхайлы Аднак нязь вітаўт не жадаў мірыцца залежнасцю ад польшчы Ён заняўся мацаваннем сваёй улады Втаут опіраўся на дробных і сярэдніх феадалаў яны падпарадкоўваліся волі вялікага князя і старанна выконвалі яго даручэнне за верную службу ён щоодра надзяляў іх зямлёй галоўную пагрозу для сябе віттаутбачыў ва удзельных князях яны ўвесь час былі гатовыя пачаць барацьбу за ўладу віттат пазбаўляў іх буйных удзелаў якія ператвараў у намесніцтве Гэта выклікала незадавальненне знацій справа даходзіла да мяцяжоў аднак усеяны бязлітасна задушаліся вітутаў. Некаторыя князі замест забраных уладанняў атрымлівалі ад гаспадара іншыя драмнейшыя. Гэта ўзммацняла іх васальную залежнасць адвітаўта якія могли выконнуюваць задачу слуха Ну вельмі розныя ю назначаў напрыклад на намесніцтвы назначаў на нейкія пасады таксама яны неслі вайсковую службу ваявалі калі там трэба было ісці на вайну залелі ва ўсіх ва ўсіх дачыненнях залежылі гэта таксама былі вассал гэта не то что там слухаў яго некихх там няма прав не вассалы мелі сваіх вассалаў то бок ёсць вялікі князь гаспадар у яго там у вассалы гэта іншыя там князі феадалы так далей яны па іерархічнай лесвіце маюць сваіх то есть гэта як бы ну калі так проста сказаць там э, слуга вельмі вельмі так вось э, проста не ўдаваючыся ў нейкія на падрабязнасці Снешняя палітыка ітата Вітаут праводзіў актыўную знешнюю палітыку канчаткова падпарадкаваў смаленск, усталяваў кантроль над Ноўградам вялікім. войска ВКл ажыццявіла паспяховы паход супрататараў да ракідон. Был далучаны землі ў нізоўях Дняпра Меы вяліка княства літоўскага дасягнулі Чорнамора. Вітаут марыў пра грандыёзныя заваёвы на сходзе. Для гэтага ён планаваў паставіць на чале залатой арды свайго саюзніка тахтамышша узамен ітат спадзяваўся атрымаць ад яго землі ўсёй руссі Вітат заручыўся падтрымкай заходніх краін паа-рымскі абвясціў заваёўніцткія планы іаўта крыжовым паходам Для вялікай вайны на ўсходзе вКл быў патрэбны мір на захадзе У 1398 годзе іаў заключыў саленскае пагадненне з таутонскім ордэнам Яно прадугледжвала перадачу ордэну частку жамойці У гонар пагадненні быў зладжаны пір На ім літоўстве беларускія і жамойцкія феадалы аб'явілі вітаўта каралём літвы і руссі. Ты самым яны абвясцілі што не прызнаюць залежнасць ад польскага караля. Аднак выправа супраць залатой арды скончылася для вітаўта трагічна. Всці сустрэліся ў дев годзе у бітве на рацэворкла на пачатку у вітаўта былі ўсе шанцы перамагчы гэта разумелі і татары нягледзячы на колькасную перавагу яны згаджаліся на вялікія саступкі. татарскі хан ці мууркулуг нават абяцаў плаціць вітаўту даніну пагадзіўшыся на перамовы іаўт упусціў зручны момант да залата ардынскага хана падышлі свежыя сілы. На чале татарскага войска стаў былы палечнік Тимура Эзгей. войска вітаўта было разбіта. Гэта сарвала яго планы поўнага падпарадкавання Руссі. Чаму, няглечы на шматлікія няўдачы, вітаўт змог сваю дзяржаву ўзвысіць <coughs> ну, Віаў па-перша такія людзі нараджаюцца раз на доўгі, доўгі, доўгі час. Мне так падаецца, з таго, што мы пра яго чытаем і з гісторыі чалавек гэта там генальны геніальны палітых, геніальны воененачальнік. Чалавек у такія розныя жыццёвыя моманты калізі заўсёды змог не толькі заставацца там пры уладзе, альбо перамагаць, ён змог з усіх сітуацый выйсці пераможцам. Ну паглядзець толькі, яго ўжо павінны былі забіць, калі ён сядзе у крыўтымм замку, Я яго нага бацьку па загадзе гайлы задушылі. Вітаут дзякуючы сваёй жонцы і служанцы уцёк Скроаўска замкажо так не буду дэталёва расказваць яшчэ можа пагаворым пра гэта калісьці Уцёк скрыска замка. Што было рабіць як войска сабраць Я гайла вялікі князь Гэта пам памалу памалу дзесьці знісці дамовец не былонякатэлеграма что стварыў час як усім напісаў так завтра ваім супрацягайлы такога не было гэта трэба было ўсіх аб'еха з усімю пагаварыць некаму пабяцаць нешта Ну гэта такі палітычныя такія былі арганізатарскія сцілы пасля паехаў да крыжакоў з імі пагаварыў яны яму далі падтрымку хоць дагэтуль з імі ваяваў у закладніках пакінуў сваіх дзяцей Прада пасля калі здрадзіў крыжакоў і як бы разарваў з імі в мир то ён бы разумеў што яго дзяцей заб'юць і крыжакі забілі с свой дзяцей ён ахвяраваў сваіх дзяцей па сутнасці дзеля таго каб вось на шалях былі на дзеця тут дзяжава восьось ён выбраў дзяржаву гэта можна гаварыць добра гэта ці кепска конечно разважаць доўга Але вітта быў вось такім чалавекам. Толь такі наэўна чалавек можа дасягнуць такіх вот вялікіх высот у палітыцы у вайсковай справе і так далей ледзь бітва падворскская калі ўжо іта быў на сваім ну адным з максімальных так максімальных такіх прыступак у с своейй там кар'еры калі ён ужо мог кантраляваць полностьюўцю маскву гэта мог бы гісторыя могла талкам бы павярнуцца іначай можа такой бы моцнай зараз не было Росі каб віттаут тады паставіў тахтамышша на трон залатой арды і дзякуючы тахтамышшу ён бы э, Маскву там па сутнасці захапіў перамог она бы васальная была давяліка княства льтоўскаго княства могло бы разрасціся ў той бок Вось і ніхто і ведае гісторыя пайшла прайграў у бітве над э, подворсклай з маленькім атрадам змог уцячы, палякі яму тады абяцалі дапамогу, не дапамаглі прымусілі да, да падпісання віленска-радамскай уніі у двух городах у вільні родові падп падпісвалі уню і па умове гэтай уніі ўсё вялікае княства зусім адыходзіла Вітаут адпісаў княства палякам пасля своей смерти. І за жыццё змог яшчэ так зрабіць, што пасянувальскай біты подпісалі новую уню гарадзельскую, что ўсё? касовваецца ўмовы вільнскакрадамскай уні і вяртаемся да Уні Крэўскай і ўсё мы тут ужо браты роўныя сабе. То бок ну гэта гэта чалавек, гэта чалавек нугеній, мне так падаецца. Вялікае княцтва літоўскае на вяршыні магутнасці. Паражэнне на вороскле не змусіла вітаўта адмовіцца ад прасоўвання на ўсход. Аднак цяпер ён сцераваў позірк і ў бок таўтонскага орда. Вітаут больш не меў патрэбы ў саюзе з крыжакамі. І ён зноў хацеў вярнуцца бе жаойць. Гэта прывяло да так званой вялікай вайны з крыжакамі 14091411 гадоў аб'яднаныя сілы ВКл і польльшчы нанеслі таўтонам нечуваннае паражэнне у выніку ВКл вярвернул сабе жамуцце землі узацнення пазіцыі віттата зноў паставіла пытанне аб яго адносінах з польшчай у 1413 годзе была заключана новая УН гарадзельская яна гарантавала захаванне ад асобленасці вКл але феадалы вКл абяцалі быць з палякамі ў вечным сяброўстве і саюзе яны прымалі польскія гербы і ўступали ў польскоее і гербавае братства йвышэйшая пасады ў дзяржаве магла займаць толькі шляхта каталіцкага перавызнання. Умацаванне лады іаўта обумовіла яго міжнароднае прызнанне. У 14141418 годах у канстанцыі ў, ў Геррманіі праходзіў царкоўны саобор. Гэта быў найбуйнейшы кангрэс сярэднявечнай еўропы. Саобор разгледзеў прэтэнзіі таўтонскага ордэна да ВКЛ і Пошчы. Я былі прызнаны беспадстаўнымі. На бок вітаў тыя гайлы схіліўся Папа Рмскі. Еўрапейскае рыцарства страціла цікавасць да кружжовых паходаў у літву. Гэта стала пачаткам заняпаду ордэна. Чаму еўрапейскія рыцары страцілі цікавасць да паходаў у літву. Апошняя такая вялікая цікавасць згубілася пасля паразы таўтонскага ордэна ў грунвальскай бітве. Дагэтуль ім цікава было сюды прааджаць, таму што былі пагані? Такмногія ехалі свядома ну шыстым сэрцам, што трэба там хрысціць і гэтак далей. В не ўсе былі э, толькі за, за грошай і за нажывы, Хаця такое таксама хапало. А, а калі ўжо пасля крыўскай уніі хрысцілі літву ў каталіцызм, гэта вялікі адсотак людзей адважыла сюды ехаць. Так у кружовыя паходы, бо кружовы паход, што гэта як бы крысціць паганаў неверных мячом і крыжам. А калі тут ужо былі бы шчырая католилікі, каго тут было крысціць? Праўда, гэта ано і па-другоеішще, калі бы Ттонскі ордэн трымаў пацярпеў вялікую паразу ў грунвальскай бітве, а таксама пасля гэтага ўжо адважыліся сюды ехаць. Пад канец зажыцця Вітаут дабіўся новых поспехаў на ўсходзе. Ён умешваўся ў дынастычную барацьбу ў златой ардзе. І каторыя ханы былі яго стаўленікамі. Вітаут падпаркаваў цвер і пскоў яго баялася наква. БКЛ дасягнула сваёй найбольшай магутнасці. Яно пераўтварылася ў найбуйнейшую дзяржаву ў Еўропе. Спробу іаўта атрымаць каралеўскую карону. Умацаваўшы сваю ладу ітат зрабіў спробу атрымаць каралеўскую карону. Гэта ураўнавала б тытулы яго і ягайлы. Апошнія праявы залежнасці ВКЛ ад Польшчы былі б скасаваныя. Зручны момант надарыўся хутка Часце гусіты вялі барацьбу з германскім імператарам Жгемонтам першым Люксембургам. Каб дамагчыся падтрымкі магутнага вітаўта яны прапанавалі яму стаць каралём чэхі чэхі запрасілі стаць караллем вітаўта но бо яны бачылі хуурнальская бітва гэта такая была як была наперку все ўбачылі ўся Еўропа убачыла что хто такі гэты італ что ён можа рабіць наколькі гэта моцны дзяржаўны муж князь і, і так далей што я пра яго яшчэ можна сказаць і яны хацелі таму што разумелі што калі віт тут прыйдзе то ў чэхі будзе адной з такой самых моцных дзяржаў і гэта конечно яму спадабалася он ха хотелўка стаць караоллем готова хацеў толькі тады яму пабяцалі Люксембург павяцаў яму карону, што ён яму з папы дамовіцца супрачэхаў і прыйшлі яму гэту карону калі памляюся з венгры і тады іта толькі на гэта не пагадзіўся Але яго атрады каштуль тэцца цалкам нормальноальна ваявалі як бы яны прыйшлі туды не пад сцягамі вКл так а просто як звычайныя найміты восьось але восьці вітута ваявалі канешне ваявалі ў чэхі яго інтарэсы там былі іЧэхі ён дапамагае дапамагаў я нужышку янужышка дагэтуль дапамагаў вітаўту на гунвальскай бітвеЧэхі таксама за нас збіліся Вось да мог стаць часткім каралемём цалкам нармальная практыка была імператор усімі сіламі стараўся не дапусціць згоды вітаўта Таму ён прапанаваў яму карону літвы і руссі, Аднак палякі сустрэлі ідэю каранацыі вітаўта са страхам і абурэннем. Яны пастараліся настроить супраць каранацыі вітаўта еўрапейскіх манархаў і папу рымскага. Калі іж германскі імператор выслаў карону, палякі перахапілі яе па дарозе. іж тым быў прызначаны час каранацыі на яе сабраліся татулаваныя госці. Імператор попрасіў іаўта пачакаць, абяцаў выслаць яму новую карону, але два -го кастрычніка -го года аўут нечакана памёр. Чаму паляці бая карнацы вітаўта? Паляці баяліся каранацыяй, таму што не хацелі, каб іаўут стаў каралом, бо у Польшчы быў кароль кароль ўсё што ці вышэй за вяліка князя. так і палякі адчувалі сябе вышэй яны не хацелі, каб княства стала на ўзроўні ў дыпламатычна, Прынаймме сталі на ўзроўні Польшчы. Паляці ўсё адно хацелі паглынуць вялікае княства, альбо нават калі не паглынуць мецяк за малодшага брата. Не два роўныя, напрыклад у дзяржаве бы так немагчыма адно нехта павінен быць трошку больш галоўны хоть на трошачці. Па гэтым яны баяліся, што калі напрыклад у вялікае княства стане каралеўствам, раптам такое станецца, што будзе такі моцны кароль як віттаут пасля вітаў альбо пасля пасля і тады ўжо Польчы можа траіць у залежнасцься далейка княства літоўска.ё што, што, калі далей выбіраўся король Польшчы і той же самы чалавек быў адначасна вялікім князем літоўсцім, одно яго просто столл сталет знаходзіўся у кракаве Вось а так ну куды ехаць это два цалкам роўныя па сваіх правах два каралеўствы Вось поэтому канешне не хацелі хацелі мець великка княства вось як за малодшае брата такого заўгодна мець уплыў по гэтаму і страшношна гэтага баяліся А пасля таго як вітаў великка княства літоўская атрымала такой вось так моцную ну моцную перамогу зразумела перамога была а агульна ў Грувальскай бітве але канешне віттаут яго пазіцыі вельмі моцна ўзрашлі пасля грунвальскай бітвы палякі баяліся што ён бы стане каралём і будзе яшчэ одно каралеўства з якім гэта сёння мы сябруем браты і так далей але калі раптам што то гэта могуць быць войны дзяржава тэрыторыі яшчэ большая чым у Польі Вось поэтому канешне гэтага баяліся і па сутнасці не далі гэтаму адбыцца Легендзі бы скралігэту карону,кую іта не дачакаўся. Падчас спраўлення іаўта вялікае княцтва літоўскае дасягнула вяршыне сваёй магутнасці. Вітаўт змог вырашыць большасць знешнепалітычных праблем дзяржавы. Залежнасць ад Польшчы была фактычна ліквідавана. Таўтонскі ордэн быў разгромлены. Практычна усе рускія княствы знаходзіліся пад уплывам ВКЛ. Аднак пасля смерці вітаўта зноў пачалася барацьба за ўладу. Гэта прывяло да аслаблення вялікага княства літоўскага. Як вітаў уцёк з клёўска замкаліце. сітуацыя была такая. Догу рассказываючы сітуацыя яны пачалі ваяваць, таму што ў дзяцінстве гэта два стр страчныя браты Вітаут і Аагавы. яны сябравалі іх бацьці сябравалі да самай смерці Альгертты кейст тут яны нават дамовіліся, што яны разам цірава дзяржавы будуць. падзялілі на сферу ўплыў Альгерт узяў сходні кірунак так і тры паходы на Маскву гасіў там маскалей, а Кейсту ваяваў з крыжакамі. Вось і іх сыны ітаут і гала бачылі, е сяброства бацькоў яны таксама цісты сябравалі. Пасля так апынулася, што Альгерт памёр, назначыў вялікім князем свайго сына з-падкаемцу, хоць таксама ён быў не старэйшым сынам яго Андрэ поласці быў старэйшым, ну, але гэта зараз не, не так важна. Прыйшло да таго, што спачатку Ягайла пачаў ваць супраць ей тута. Ну ясна, што віду падтрымаў бацьку, ваявалі яны супраць Ягайлы грамадзянская вайна, І калі ўжо вайна як бы не прыводзіла да перамогі ні адныхх, ні других, Ягайла запрасіў укрыўскі замак, запрасіў вітаўта і ейстута паабяцаў ім, пакляўся, што ён някай шкоды ім не зробіць, каб яны прыехалі, каб дамовіліся як, як родныя людзі, як сваякі. Тыя прыехалі, па загадзе Ягайла іх адразу схапілі, пасадзілі у лёгкі рэўска замка увязніцу пад вялікай вежай, Я там пэўны час сядзелі. Кейс тут азабілі, па загадзе гайлы задушылі яго такімлатым ланцужком. Так пасам, якім ён падпіразваўся ітым ж пасам яго і задушылі ёсць такая легенда, што дасюль душа ккеейсту таходзіць па сценах караска заммка і шукае сваіх забойцаў і сцідае камяні караская замка. Вось а відот быў другой па сутнасці камеры, у другім як бы месцы у гэтым же самым замку. Да яго кожны дзень увечар уявві у сабе сітуацыя, чалавек сядзіць увязніцы, темень, страх і так далей, але кожны вечар да яго прыходз жонка і служанка, каб яго перапрануць да сна. Ну сам жа ж не мог, правильно яго прыходзіла жонка Ганна і служанка Лелены вось яны яго рыхтавали да сна памагалі ему там перапрануцца ён спаў Ну і аднаго разу яны прыйшлі і Ганна дамовілася з гэтай аленой что відут перапранецца у ў... вопратку служанкі Ну і так сыдзе атай застанецца застанецца там то бок яна пашла на на, на смерть дзелявітата выйшли спокойно слуги убачылі Ну привыкклі что заходя две жанчыны давітта асабліва ну, ўжо там не глядзелі, што там адбываецца. Д две жанчыны кожны дзень за вечар заходзяць і две жанчын кожны вечар праз нейкі час выходзяць. Яны да гэта ўжо цалкам звыкліся ну і не стаялі пільна не назіралі. Ппранулісявітта. апрануў вопратку служанкі і з жонкай свай выйшаў там яны там у брод перайшлі роу з вадой іх у уже чакалі слугі з коньмі Ну яны даліся наўцёкі. Раніцай, калі зразумелі, што гэта не віттаут, Ну, зразумела, што гэта ў аленую забілі. Ці нават спалі я на вогнішчыны, нешта ну, не там такое было ўжо дакладна не памятаю, але як бы яна сваім жыццём наахвяравала дзяльвітаўта. Такая вось гісторыя.